Мы живем очень хорошо. Большое спасибо Лукашенко. Дай Бог ему здоровья, чтобы он постоянно был нашим президентом, уважаемым. Нам стало хорошо. У нас город возразился. Нам жизнь стала хорошо, весело. Господи, мы Бога просим за Лукашенко. А такие лица, которые сейчас выступали, эта позиция, их надо расстреливать просто живым, кожу драть на этой площади. Потому что они портят настроение, они не дают жить нам, молодежи. Они нас заводят в кабалу. Они связаны с Западом, который их финансирует. Это подонки, это не люди. Это, знаете что, это нету Сталина, с ней бы драл бы голову. Если бы нам кто дозволил бы, мы их сейчас стреляли бы. Это и сидят преступники стоять. Преступники, которые не могут, мешают нам жить, мешают руководителю работать, который очень работает на правильном пути. Мне, когда коснулось обратиться в одну позицию, которая занимала верха, она мне что сказала? Я вам помогу бумаги, все сделаю. Выйдите на площадь Ленина и поставьте чучело плоти Лукашенко. Я плюнула ей в глаза и говорила, да я буду падать, я тебе падаль поставлю, а не него. Это прекрасный человек. Это человек, который я хочу, чтобы по телевизору показали мать его, которая родила нам такого сына, нам такого защитника, нам такого спасителя. Господи, Боже мой, один человек в мире, это президент мировой, который не поддается ни Америке, ни позиции. Скотину вот их оппозицию бить надо. Вот они на площади, вижу, этого Минска. Я бы взяла бы газ и их травила бы, живем еще давила бы. Как мягко поступает Лукашенко с ним. Уважаемый Александр Григорьевич, да поставьте их на место, этих подонков, этих недоделков, которые живут, для чего живут, которые их содержит Америка, которые разорить хочет нас. И он, слава Богу, после коммунистов, когда мы перешли на демократию, он нас поднял, он и возразил нас. Господи, да вы спросите вот проходящему, кто стоит. Все Бога ему молят. Я до Лукашенко далеко, но я смотрю по телевизору, я бросаю на кухню все бросаю, иду, слушаю. И думаю, ну не показывают мать. Боже, да сделайте ему миллион охраны, чтобы его охраняли от этих уродов, от этих дураков, извините. Это вальтанутые, их надо звать в психушку, их надо лечить. Слушайте, если мне отняли льготы на проезд, я перед ним стану на коленке, как он правильно делает. Как он правильно делает. А вы, оппозиция, я пойду пешком, но я не пойду быть предана американцам, что деньги вам содержат, передают. Бесстыжие вы. Вы вы, глядя вы, ёб вашу мать. Вас бить надо, гады вы. Назіраючи за ябацькамі, за іхнымі учынкамі, слухаючы іх аргументацыю, вы ніколі не хапаліся за галаву, спрабуючы зразумець. Ну як? Як можна не заўважаць відавочнае? Як можна не разумець элементарнае? Як можна падтрымліваць рэжым Лукашэнкі? Ды шчыра не заўважаць ягонай злачыннасці, антыгуманнасці ды амаральнасці. Як можна быць настолькі глухімі і сляпымі? За бела-чырвона-белае графіці садзяць у турму. А тым часам чырвона-зялёную поскудзь малююць адкрыта і за бюджэтныя грошы. За сарваную з гаўнюка ў пагонах балаклаву альбо за плявуху бэтэшнаму прапагандысту зноўку ж у турму. А вось за бясконцыя збіцці і катаванні мірных грамадзянаў гэтымі самымі гаўнюкамі ў пагонах не распачата нават аніводнай крымінальнай справы. За абураны каментар альбо нават папросту за смайлік з гаўняшкай у бок гаўнюка ў пагонах у турму. А тым часам за забойства берасцейца Геннадзя Шутава судовае дзікунства, на якім забіты ў якасці падсуднага, а забойца ў якасці пацярпелага. За нашаптаныя спецслужбамі нібыта пагрозы забойствам дзяцей аднаго старога пляшывага вар'ята, гэты вар'ят публічна пагражае брутальную расправаю. І пры гэтым чужых дзяцей ён, гэты вар'ят, зноўку ж публічна называе шчанюкамі, якіх гатовы уласнаруч задушыць, паадкручваць ім галовы. Памятаеце?
Як можна глядзець на адно і тое ж і бачыць абсалютна рознае? Магчыма, адказ хаваецца ў няздольнасці аднолькава бачыць не толькі агульныя абрысы, але і дэталі, нюансы. То бок заўважаць, звяртаць увагу і на адценні. Колеры. Гэткі сабе дальтанізм. Калі папросту, дальтанізм – гэта колеравая слепата. Гэта калі не ўсе колеры бачыш альбо адрозніваеш міжсобку. І вось зусім нядаўна і абсалютна выпадкова я даведаўся, што самай распаўсюджанай формай дальтанізму з'яўляецца дальтанізм чырвона-зялёны. Я адразу нават не паверыў. Загугліў. І сапраўды, чырвона-зялёны. Цікава, што гэта дастаткова распаўсюджаны недахоп зроку, ад якога цярпяць каля 8% паўночнаеўрапейскіх мужчынаў і 0,5% жанчынаў. Гэта, канешне ж, не 80%, але таксама дастаткова шмат, праўда? У шэрагу краінаў для дальтонікаў недасяжныя пэўныя прафесіі, у тым ліку праца ва ўзброеных сілах. Ну і таксама вядома, што здольнасць адрозніваць колеры змяншаецца з узростам. І самае прыкрае, дальтанізм не лечыцца. Як бы нам не хацелася, не лечыцца. Ну і па скрыпту. Колеравая слепата прыцягнула ўвагу грамадскасці яшчэ ў 1875 годзе, калі ў ваколіцах шведскага горада Лагерлунды адбылося крушэнне цягніка. Прычынай катастрофы, у выніку якой загінула вельмі шмат людзей, сталася тое, што машыніст не адрозніваў чырвоны колер. І менавіта гэты гістарычны факт, акрамя даволі смешнай аналогіі з колерамі лукашызму, падштурхоўвае і дакуды глыбейшае палітычнае метафарычнасці чырвона-зялёнага дальтанізму. Няздольнасць адрозніваць чырвоны і зялёны колеры – гэта няздольнасць адрозніваць недазволенае ад дазволенага. Гэта крывадушша і падвойныя стандарты. Гэта абсалютная ўседазволенасць лукашыстаў пры абсалютным бяспраўі астатніх грамадзянаў. Лячыць бессэнсоўна. А вось забраць стырно ў машыніста-дальтоніка жыццёва неабходна, каб не дапусціць новых ахвяраў.